Беларусь – краина, богатая народными умельцами, таленавитыми рамеснікамі. Адным з рамёстваў Беларусі – саломапляценне. Гэта не проста рамяство, а сапраўдны культурны код, які перадаецца з пакалення ў пакаленне. Вы калі-небудзь бачылі, як золата расце проста з зямлі? Не, гэта не казка. Выйдзеце ўлетку ў жытняе поле, калі каласы наліліся спеласцю. Бачыце, як яно зяе? Гэта і ёсць наша беларускае золата, саломка. У старину у кожнай сялянскай хаце пад самай столлю вісела дзіўная канструкцыя – саламяны павук. Вешалі яго не проста для прыгажосці. Павук быў галоўным захавальнікам дома. Лічылася, што ў свае залацістыя сеткі ён ловіць не мух, а дрэнныя сны, хваробы, дробныя сваркі. Варта падзьмуць ветрыку, павук пачынае круціцца. Значыць, у хаце жыве шчасце. Сёння беларуская саломка – гэта гонар не толькі нашай краіны, але і ўсяго свету. Мастацтва нашых майстроў настолькі унікальна, што яго ўключылі ў спіс сусветнай спадчыны ЮНЕСКО. Гэта значыць, што планета даверыла нам, беларусам, берагчы гэта сонечнае рамяство. Паглядзіце на саламяны выраб яшчэ раз. У гэтым перапляценні сцяблінак жыве душа нашага народа, светлая, працавітая і мірная. Кожная пятніца роднае сваё. Долучайся!